Райвыканкамы ў Беларусі атрымалі новыя паўнамоцтвы забіраць зямельны ўчастак у інтарэсах дзяржавы. Адпаведны закон падпісаў Александр Лукашенко. Улады сцвярджаюць, што гэта трэба для развіцця рэгіёнаў і спрашчэння зямельных пытанняў. Але крытыкі ўжо звяртаюць увагу. Дзяржава атрымлівае яшчэ больш магчымасцяў умешвацца ў пытанні прыватнай уласнасці. Паводле новага закону мясцовыя ўлады цяпер змогуць значна прасцей пераразмяркоўваць зямлю і нерухомасць. Або выканкамы атрымалі права без аўкцыёнаў вызначаць, каму на месцы выдаваць участкі. Нібыта для замацавання кадраў. А райвыканкамы самастойна могуць вырашаць пытанні канфіскацыі зямлі для патрэбаў дзяржавы альбо рэгіёна. Пры гэтым самі фармулёўкі ў законе застаюцца вельмі расплывістымі. Што менавіта можа лічыцца інтарэсам дзяржавы, фактычна вызначаць будуць чыноўнікі. Адначасова дзяржава ўзмацняе кантроль над незавершаным будаўніцтвам, арэндай і нават самавольна занятымі ўчасткамі. Так, неўзабаве да нашай размовы мы спадзяемся далучыцца Юрась Міляшкевіч, грамадскі актывіст, намеснік старшыні партыі БНФ з велізарным досведам працы з зямельнымі участкамі. Я яшчэ памятаю, калі кандыдаваў у парламент Юрась і з паркоўкамі нават у Менску. Вечар добры, спадар Юрась. Добры вечар. Дзень добры, шановнае панство, рады вас бачыць. Узаемна. Спадзяюся, вы разабраліся ў новым гэтым законапраекце і зараз нам зможаце патлумачыць. Ну, перадусім, што ў новым законе з'яўляецца вось гэтая фармулёўка размытая у інтарэсах рэгіёну або дзяржавы. Што гэта, на вашу думку, значыць на практыцы, будзе значыць? Ну, як гэты інтарэс, кім будзе вызначацца? Ну, трэба сказаць, што ў Беларусі няма прыватнай уласнасці на зямлю і яе в прынцыпе не было. Толькі ў часы ранняй незалежнасці беларусы маглі купіць і аформіць свае зямельныя ўчасткі менавіта ў права ўласнасці. Я некалькі разоў сутыкаўся з дакументамі, на якіх была пагоня намалявана, белы сцяг, і з якіх вынікала, што чалавек уступіў правы ўласнасці на сваю зямлю. Таму, адпаведна, дзяржава заўжды мае даволі вялікую перавагу перад любымі праваўласнасцю на зямлю. У выпадку, калі нейкія дзяржаўныя праекты, якія патрабуюць пільнасці, нейкае выканання, хуткасці, то з дапамогай адміністратыўных працэдур, нехітрых рашэнняў мясцовых уладаў, зямля, якая ніколі не належала уласнікам, яна будзе перафарматавана пад новыя функцыі, пад новыя прызначэнні, сыходзячы з неабходнасці, якая утварылася у саміх мясцовых уладаў. Такія выпадкі бывалі, мы ведаем пра розныя замежныя інвестараў вельмі дзіўных па сваёй паходжанню, якія часам былі афіляваныя з арабскімі краінамі, дзе часам мы таксама бачылі, што захоўваюцца сродкі сям'і Лукашэнкаў, то вось гэтыя інвестары атрымлівалі прывілеяваныя ўчасткі зямлі альбо угоддзі, якія ніколі ў жыцці ні адзін іншы уласнік ніколі б не атрымаў. Так, сапраўды вы кажаце пра тое, што фармальна ў Беларусі няма поўнай прыватнай уласнасці на зямлю. То бок вы схіляецеся да думкі, што ўсё ж такі новы закон дапаможа прасцей забіраць і аддаваць у патрэбныя рукі зямельныя ўчасткі? Да, ён практычна бессаромна гэта абазначае ў сваіх фармулёўках, што не маючы ніякага дакладнай дэфініцыі, чыноўнік, сыходзячы з нейкіх сваіх развагаў, сваіх нейкіх мясцовых планаў, можа пазбавіць уласніка, якога ён лічыць недобрасумленным ці недастаткова ахайным, ён можа пазбавіць яго ўласнасці. Без суда? Рашэннем райвыканкама? На жаль, законопроект, про который мы говорим, я его не бачу в документальном выгляде, а судовое рашэнне в этом выпадку, хутчэй за ўсё, не прадугледжанае, калі законодаўства дае права на адтаржэнне правауласнасці. Юрась, а чаму вось цяпер, на вашу думку, гэты указ з'явіўся? Ну, як вы і сказалі, што ўжо і раней улады, в прынцыпе, калі моцна захацелі, то маглі ўсё рабіць з зямлёй, перадаваць каму як заўгодна. Можа, гэта ўсё-такі спроба даць мясцовым уладам больш гэтых інструментаў для інвестыцый тых жа, так, эканамічных нейкіх праектаў? Бо там ж была у іх урадавая вялікая праграма «Адзін раён, адзін праект». Адзін праект. Што ж, ну можна гаварыць сапраўды пра, што гэта ў нейкім выглядзе новы дызайн дзяржаўнага кіравання і адбываецца пераразмеркаванне паўнамоцтваў з перадачай іх на ніз.
Ну, можа быць, сапраўды гэта такой лендлордам ці гэтым баронам на нізу галоўны сеньор перадае гэтыя свае паўнамоцтвы, такім чынам падкупаючы іх лаяльнасць і майкуючы ім пра тое, што яны маюць нейкі прывіляваны стан. Ну, з іншого боку, ну, тое, што тычыцца вось гэтых больших праектаў, адзін праект, адзін раён, то гэта неўдалыя ініцыятывы. Яны насамрэч часам становяцца абсалютна высмактанымі з пальца, і да гэтай ініцыятывы прывязваюць любыя іншыя там прыватныя ініцыятывы альбо ўжо выкананыя ў папярэднія гады. Таму я не думаю, што такія вось аблягчэнні ў выглядзе там распараджэння зямлёй паспрыяе адкрыццю нейкіх новых эканамічных мажлівасцяў. Зямля, хутчэй за ўсё, гэта, ну, я тут магу сматрываць, углядаць у гэтых працэсах і нейкую, можа быць, такую прыхаваную тэндэнцыю да адтаржэння права ўласнасці на зямлю у тых палітычных, можа, нават апанентаў, которые штосьці мелі ў Беларусі, і ўлады яшчэ не паспелі на гэта накласці сваю руку. Юрась, тут у гэтым жа ўказе яшчэ ёсць адна цікавая норма. Райвыканкамы цяпер змогуць самі вызначаць катэгорыю людзей, якім зямлю будуць даваць без аўкцыёну. Мне першая думка з'явілася, што, напэўна, гэта для тых маладых спецыялістаў і пра кадравы дэфіцыт у рэгіёнах. Так? Ну, мы часцяком робім пра гэта навіны, што маладым спецыялістам размеркавалі, а жыць няма дзе. Як вы ацэньваеце гэту норму? Для чаго? Ну, звычайна, пошук вось такіх рашэнняў, ну, яно не працуе так, тому што маладому спецыялісту перш за ўсё трэба неабходна належная сацыяльная інфраструктура, у якой будзе жыць яго сям'я, месца працы, якое прыносіць дастатковы доход для распачатку вось вялікага, ну, будаўнічы праект, будавання дома і падворка вакол дома. Гэта заўжды даволі сур'ёзнае рашэнне і фінансава вельмі складанае. Крэдытаванне і іпотэка ў Беларусі гэта не самы выгодны спосаб фінансавага забеспячэння такой дзейнасці. Таму я не думаю, што мясцовыя спецыялісты, якія выпусціліся з універсітэта і размеркаваныя ў калгас, яны, ну, будуць чакаць вось гэтых надзелаў для таго, чтобы пабудавацца там. Хутчэй за ўсё яны будуць чакаць на нейкае дармавое жытло, вось штосьці кшталту тых ініцыятываў, калі службовыя давалі жытло ці нейкія пабудаваныя кватэры. Это найбольш просты спосаб. А разбудоўваць там новыя аграгарадкі з фондам для заатэхнікаў ці інжынераў-арганізатараў, ну, такое ў савецкія часы практыкаваліся. Зараз бальшыня гэтых дамоў просто закінутая стаіць паабапал дарогаў у такіх мястэчках, ну, сярэдняга памеру. Я гэта шмат дзе назіраў. Вось уласна столькі закінутых аграгарадкоў, цэлыя аграгарадкі, ну, десяткі, я таксама бачу, па ўсёй Беларусі з гатовымі дамамі, гатовымі падворкамі, асфальтавай дарогай, людзей няма. Ну, не прастое, што райвыканкам не мог зямлю ім нарэзаць. Я думаю, там людзей няма. Ты як гэта вырашыць? Ну, менавіта, тут паўстае пытанне, чаму згадваецца вось гэта замацаванне кадраў на месцах, бо гэта ж не пытанне, якое паўстала умоўна сёння ці учора. Адмысловыя праграмы для таго, каб людзі засталіся ў вёсках. Натуральна, гаворка перадусім пра малыя мясцовасці ідзе. І тут гэта выглядае як проста, ну, літаркі, якія не маюць сэнсу, ці ўсё ж такі сэнс нейкі ёсць? Ён ёсць схаваны. Я адразу, толькі вы сказалі вось пра гэтую акалічнасць, падумаў пра, што зямля дзе-небудзь у якой-небудзь вёсцы, можа быць, яна і не мае такой каштоўнасці, але зямля, якая знаходзіцца ў цэнтры населенага пункта, на якую яшчэ мясцовы чыноўнік не наклаў лап, то перапрафіляваць прызначэнне гэтай зямлі, нейкім чынам адторгнуць правы ўласнасці у якога-небудзь прадпрымальніка ці там прыватнага ўласніка, это, канешне, бы было для гэтых вось чыноўнікам таким залатым дном для узбагачэння. Вось. Я думаю, што гэта таксама можа быць патаемным таким вось матывам для раздачы такіх вось паўнамоцтваў. Таму я тут не адвяргаў бы і карупцыйнага нейкага складніка, калі мясцовыя чыноўнікі скарыстаюцца напоўніцу вось гэтай вольніцай. Вось у мяне і было наступнае пытанне датычна гэтага, што мы, як бачым, першая норма пра тое, што можна ў любога забраць чалавека зямлю,
і нічога не будзе, бо скажа, што ў інтарэсах дзяржавы. І можна падарыць, даць любому чалавеку зямлю, нават без аўкцыёна, без адпаведных працэдураў. Ну, то это велізарнае поле для карупцыі, для карупцыі, увага, паглядзець, колькі і так за карупцыю чыноўнікаў беларускіх сядзяць, колькі і так у карупцыі менавіта, вось прынамсі на гэтым раённым узроўні. Дык гэта ж можа змяніцца вся сацыяльная структура Беларусі, калі фактычна цяпер раённыя чыноўнікі стануцца такімі князькамі на месцах, которые будут вырашаць пытанні. Лукашенко задаволены ад такой, будзе задаволены ад такіх вось практык, тому што гэта адна з ягоных улюблёных прычынаў садзіць на крючок сваіх падначаленых. Любы чыноўнік, які атрымае такія паўнамоцтвы і пачне карыстацца гэтымі мажлівасцямі, ён аўтаматычна патрапіць у прыцэл ці органаў дзяржкантроля, ці пракуратуры, ці следчага камітэта і будзе незалежна ад сваіх, так скажем, перакананняў, там, гатоўнасці служыць закону, вельмі спакушаны злоўжываць, а далей патрапляць пад кантроль. То есть Лукашенко ніколі не мяняўся ў сваіх практыках. Адна з практыкаў гэта карумпаваць з мэтай падпарадкаваць.